Ці праўда, што паўстанцы 63-го году ішлі ў бой без зброі? Як і чым наталялі збройны голад? Што прадукавалі ў падпольных майстэрнях? Ці было гэта архаікай, шаленствам, а можа, гэта акурат і быў погляд у будучыню? А з вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Пра касу і касінераў мы ўжо рабілі асобны выпуск. Што ж яшчэ? Шаблі, пісталеты, пікі, багнеты, багата ўсяго. Пагаворым таксама пра дзівосы, ракеты, касавозы, бомбы, фосфар, ды зброю суднага дня. Што ж, пачнем. Агулам для патрэбаў паўстання за мяжой было закуплена 200 000 штуцераў і карабінаў. Бельгійскіх, французскіх, брытанскіх, больш сучасных за тое, што было на руках у маскалёў. Калі б яно ўсё прыбыло ў свой час і трапіла да людзей, гэта была б фантастычна ўзброеная армія. Але лагістыка. Ты ж давязі праз мяжу ці морам з Балтыкі. Таму, як правіла, рук, якія хацелі трымаць зброю, было болей за зброю. Расійская ўлада ў сваю чаргу паклапацілася, каб изъять у людзей зброю па максімуму, нават паляўнічую, ненарызную, за захоўванне звыклага, мініятурнага кішэннага пісталета, падарожнага, як казалі. Той самы падарожны мог мець вялікія праблемы. Адказам была вынаходлівасць і проста неверагодны асартымент таго, чым ваявалі. Канешне, паляўнічая зброя, якую схавалі і збераглі, вось прыклад багнета да паляўнічай двустволкі, бывала і такое. Агромністы масіў антыкварнай зброі з часоў Наполеона, а то і раней. Уявіце, у шляхецкіх сядзібах усё гэта захоўвалася: шаблі, паўпанцыры, крамянёвыя ружжы, пістолі, нават алебарды, і яно ішло ў ход. Нічога дзіўнага, бо ў горцаў на Каўказе было вельмі падобна. Быў звычай: на вайну едзеш не як папрашайка, бо ніхто не дасць, а на сваім кані, са сваёй зброяй. А дзе ўзяць? Зняць дома са сцяны, ўсё проста. Уявіце, што на Барысаўшчыне карысталіся напалеонаўскай зброяй, паднятай з бярэзіны. У справу ішлі трэніровачныя шпады, дуэльныя пісталеты, часам з даражэзнай аддзелкай срэбрам, і, канешне, трафеі. Цікава, што расейскія казачыя шашкі перараблялі, дадавалі ялец і абарону для рукі. Былі і рэвальверы. Можа, не знакамітыя кольты і рэмінгтаны, але брытанскія адамсы, французскія лефаше, бельгійскія, швайцарскія, прычым як патэнтаваныя, так і падробкі ўсяго, што існавала ў збройным свеце. Бельгійскі Льеж на той час быў сталіцай збройнага кантрафакту. Канешне, шырокі асартымент халоднай зброі. Можна бясконца разглядаць і разглядаць фотаздымкі паўстанцаў з шаблямі і палашамі ўсіх магчымых еўрапейскіх узораў. То бок, карціна парадаксальная. З аднаго боку, неверагодная архаіка з часоў старой добрай Рэчы Паспалітай. З іншага, сучасныя мадэлі рэвальвераў, якіх не трымалі ў руках нават рускія афіцэры. А што яшчэ? У зброю магло пераўтварыцца ўсё, зробленае з металу, не толькі каса ці сечка. Для таго існавалі падпольныя майстэрні. Напрыклад, у Гродні на чыгуначнай станцыі начальнік той станцыі Кульчыцкі арганізаваў цэлы збройны цэх. Любая гаспадарчая прылада, да якой дадаваўся драўляны тронак, ставала зброяй. Прыклад, кавалерысты Ражыцкага, якія дзейнічалі на Валыні, мелі вобмаль пікаў, а што рабіць? Бралі зубы ад бараны і дадавалі да тронка, вось табе і піка. Пікі, як традыцыйную зброю кавалерыі, цягнулі адусюль з Прусіі, з Галіцыі. Пастаялыя двары і корчмы пры мяжы былі заваленыя пікамі, каб браць і перакідваць кантрабандай. А на месцы ўсё адно не хапала. Таму часам пікай быў звычайны завостраны апалены на канцы кій. Проста шмат хто са старэйшага пакалення паўстанцаў, асабліва кавалерыстаў, ветэранаў 1831 году, не мог сабе ўявіць кавалерыста без пікі. Ну а як? Але ва ўмовах партызанскай лясной вайны стала ясна, што коннік са стрэльбай куды больш эфектыўны. І ў патрулі, на пікеце, і ў засадзе стрэліў пагнаў. Былі цікавыя фантазіі. Палкоўнік Зыгмунд Мількоўскі, стары кавалерыст, прапанаваў піку з пістолем на канцы. А як страляць? Да гачка працягнуты шпагат. Едзеш і страляеш. Калі ў палкоўніка спыталі, а ці сам ён спрабаваў так рабіць, то здзівіўся, што тут не так. Але гэта кветачкі. Вось піка-пісталет Уільяма Кэмпбела. Скачаш і расстрэльваеш усё перад сабой.
Яно з барабанамі круціцца. Ну проста зброя суднага дня. Але да дзіўных пражэктаў мы яшчэ вернемся. Крыху пазней. Доўгі час лічылася, што ў паўстанцаў не было артылерыі. Максімум гэта лёнтавыя гакаўніцы з падстрэшшаў старых маёнткаў ці антыкварныя марціры-віватулкі, з якіх стралялі яшчэ ў часы Радзівіла пані Каханку. Але не. Вось дзіўны манструальны пісталет на трынозе, які доўгі час захоўваўся ў царскім сяле, пасля ў Петрапаўлаўскай крэпасці, сярод трафеяў паўстанчай зброі. А гэта радасць была на ўзбраенні атрада Рагінскага, які дзейнічаў на Палессі. Адкуль? Можа, берасцейскія жыткі зрабілі на замову? Ці ўзяў у расійскім гарнізоне ў Пружанах? Хутчэй, гэта дзіва прынеслі з нейкага шляхецкага двара, бо была тэма несці паўстанцам не толькі харчы, але і зброю. І вось яшчэ сведчанне. Узяты ў палон паўстанец Дзем'яновіч сведчыў перад Менскай следчай камісіяй, што атрад Свентажэцкага налічвае 800 чалавек, прырастае за кошт расійскіх дэзерціраў, а яшчэ мае гарматы. Ці вось узяты ў палон Дзмітрый Базанаў, якога трымалі ў Віленскай цытадэлі. Ён сазнаўся, што вазіў паўстанцам тытунь, боты, амуніцыю, а таксама меў адшукаць слюсара, будаваць драўляныя гарматы. А вось што піша расійскі чыноўнік Будкоўскі, які аглядаў трафеі з-пад Барысава. Быў гэта выдзяўбаны асінавы пень, усталяваны на колах. Мяне пераконвалі, што з такой драўлянай гарматы можна было стрэліць 5 разоў. Што, гармата з пня? А так і было. Рабілася ўсё проста. У крэпкім пні ці бервяне свярлом накручвалася дзірка. Усё гэта акоўвалася металёвымі абручамі, і калі была магчымасць завальцаваць туды вадаправодную трубу, цудоўна. У якасці лафета падыдзе драўляны воз. І, канешне, з такой артылерыяй не бяруць крэпасці ці гарады. А вось з пяхотай паваяваць можна, засаду зрабіць можна. У бітве пад Мелавідамі у нашых была акурат драўляная артылерыя. Прычым яно страляе не ядром, а карцеччу, секанцамі, парубаным свінцом ці глінянымі шарыкамі. Галоўнае не паблытаць з колькасцю пораху, бо калі зашмат, то гармату проста разарве, можа яшчэ і кананіра пакалечыць. Але сэнс у тым, што нават калі гэта аднаразовая зброя і нават калі ты яе кінеш на маршы, не крытычна. Фауст патрону Другую сусветную таксама быў аднаразовы, і што? Ну і раз пайшла такая размова, давайце пра паўстанчую цудазброю – ракеты. Панове і паненкі, гісторыю, якую мы тут распавядаем, не пачуеш, на жаль, у беларускіх школах. Але, калі вы лічыце наш праект вартым, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі бяспечна. Каб мы маглі надалей распавядаць вядомую і невядомую, а галоўнае, праўдзівую гісторыю нашага краю. Дзякую. Сам дух часу, сярэдзіна 19 стагоддзя, спрыяў тэхнічным навацыям. Цягнікі, падводныя чаўны, тэлеграф, эксперыменты з электрычнасцю – усё гэта заварожвала розумы. Як прыдумаць зброю, якая памножыць на 0 колькасную перавагу ворага? А вы паслухайце. Агонь, іскры сыпяцца ва ўсе бакі. Што адбываецца? Коні шалеюць, людзі губляюць галаву, а новыя вогненныя вужы надалей спадаюць на нас. Вопратка курыцца, немагчыма ўтрымаць поле бою. Усё збітае ў непрытомную масу, сыходзіць у дзікім страху. Так апісаў эфект выкарыстання ракетаў паўстанец Закрэўскі, бо тыя ракеты мелі і рускія, і нашы. Размова пра Конгрэв Рокет, ракеты Уільяма Конгрэва, вядомыя яшчэ з напалеонаўскіх войнаў. Брытанец падглядзеў тэму ў Індыі, прывёз в Еўропу, ну і тут яно зрабіла сабе кар'еру. Прычым выкарыстоўвалася нават у марскіх баях. У нашых рэаліях ракеты мелі хутчэй псіхалагічны эфект. Коні шалелі, ламалі сабе ногі, салдаты таксама шалелі, пачыналася паніка, а калі ў ракетах быў фосфар, то яно літаральна прапальвала цела і вопратку. Шум, дым, агонь – гэта мела эфект. Шырокага распаўсюду гэтая зброя не мела, хоць выкарыстоўвалася нават тут, на Падляшшы. Час ракетаў надыдзе ўжо ў 20 стагоддзі. Было шмат эксперыментаў з выбухоўкай. Шкляныя бомбы для кідання, міны, той самы фосфар. Калі стала ясна, што на полі бою рускіх не адалець, надышоў час тэрору.
час хімікаў, аптэкараў, але цікава. Сам спосаб дзеяння возьмуць сабе на ўзбраенне ўжо расейскія народнікі, якія будуць узрываць генералаў і губернатараў ужо пасля паўстання. У тым ліку і наш Ігнат Грынявіцкі, які заваліў царя-бацюшку Александра II, адпомсціў. Ну і, канешне, кажучы пра зброю, нельга абмінуць асобу Людвіка Міраслаўскага. Генерал прайграных бітваў, так пра яго казалі. Гэта чалавек, які быў апантаны ідэямі бронепехоты і касавоза. Такі сабе эрзац-танк з касінерамі ўсярэдзіне. Гэта пекельная машына нават была зроблена, але ніякага эфекту не мела, апроч таго, што сяляне жагналіся, а дзеці плакалі, калі гэта бачылі. Міраслаўскага з яго ідэямі сучаснікі лічылі маньякам. Ён сабе лічыў геніем. Для справядлівасці варта сказаць, што ў Амерыцы ў той самы час былі падобныя эксперыменты. Там ішла грамадзянская вайна. Да пары Міраслаўскі сядзеў у Льежы ў складзе паўстанцкай вайсковай камісіі, якая мела займацца ўзбраеннем атрядаў. Калі яго знялі з усіх пасадаў, а паўстанне захлынулася, ён спрабаваў прадаць свае ідэі французам у франка-прускую вайну 1870 годзе. А самае трагічнае ў гэтай гісторыі, што ў тым самым 1870 годзе у тым самым Льежы на складах надалей ляжалі партыі карабінаў, прызначаныя для паўстанцаў у лясах Літвы, Беларусі і Польшчы. Зброя, якая была закуплена, але так і не трапіла ў рукі да тых, хто яе чакаў. Безумоўна, паўстанцы не ішлі ў бой без зброі. Зброя была рознай, ад архаічнай да мегасучаснай. Што да фантазійных праектаў, давайте падумаем. З аднаго боку, гэта марнатраўства, за такое трэба вешаць. На ўсе гэтыя касавозы ішлі грошы, сабраныя ў тым ліку з нашага краю. А з іншага боку, вось цікава, шмат ідэяў, якія мільгалі ці былі адрынутыя падчас студзеньскага паўстання, як непрыдатныя, пустыя, зрабілі сабе кар'еру на палях і ў шансах Першай сусветнай вайны. Пехота, закаваная ў браню, манструальныя танкі, а пасля ўжо і ракеты, усё гэта прыдалося на шырокім тэатры баявых дзеянняў. У лясах Падляшша ці Валыні яно аб'ектыўна не магло рэалізавацца. Атрымліваецца, што самі ідэі былі на выраст, чакалі свайго часу, так выходзіць. А вы як думаеце? Пішыце ў каментарах. Ну, канешне, калі вам гэта бяспечна. А на гэтым развітваемся. Да сустрэчы, гонар і годнасць.